Ну як же у нас пригожа! Ой, одразу бачно, що хутко любиме усіми свята. Ой, фу. Ой, а май поспел. Усім салют. Ой, колиханка уже почалася. Ой, а я і не зауважив. Добрий вечір, сябри. Буслик, а чому ти не убачив, що усі уже собралися, а? Да я нашим покойчиком любовався. Ой, він такий пригожий, святочний. Ой, Буслик, знайшов заняток. Лепш послухай, як ми видатно у Снежки погуляли. О! Обов'язково послухаємо тебе, Топочка. Тільки спочатку розпраніся. Упокоїш тепленько. А, гэта я, мигом. Топа, ти забувся рукавичку забрати. О, моя рукавичка. Только чомусь одна. Може, другая у тебе у кишені? Не, я только что проверил. О, значит, другую я на улице сгубил. Ой, ну шкода. Ну, у меня яшчэ одни рукавички есть. Але як же гэтай рукавичці цяпер без пары быць? Ім же буде сумно. Бослик, ты не про тое думаешь. А пра што мне трэба думаць? Ды мне цяпер уляціць ад надзейкі. Яна мяне папярэджвала, каб я на вуліцы нічога не губляў. Ой, а я так загуляўся. Ой, а може пойдем и пошукаем твою рукавичку? Бослик, дзе ты яе шукаеш? Я так носіўся па двары. Ха-ха! Яна цяпер можа быць дзе заўгодна. О, а на вуліцы ўжо цёмна. Ой, сапраўды. Наўрад ці мы зараз рукавичку адшукаем. Слухай, Буслик, а у мяне ідэя. Ой, якая? А давай я гэтую рукавичку схаваю. Куды? Ну, куды-куды, закину на самую высокую поличку. А скажу, что я с дому рукавички не брал. Топа, але падманваць непрыгожа. А сварыцца на малога напярэдадні свята прыгожа? Ой, надзейка яшчэ пакіне мяне без салодкага. Усё, Буслик, я побягу и схаваю рукавичку. Буслик, а ты мне сябар? Сябар. Тады молчи. Ой, ну добра. Добрый вечер, деточки, мои любые кветочки. Ой, прывітанне, дзядуля. О, Буслик, а чаму ты один? Дзе Топа? У мяне для яго падарунак. Топа зараз прыйдзе. Дзядуля, не хвалюйцеся. Ён пабег по адной важнай справе. Цікава, што за справы ў нашага мішкі на ноч гледзячы? А? Ну, не магу вам сказаць, дзядуля. Я Топу паабяцаў. Ну, калі паабяцаў, трымай слова. Усё, Буслик, я её Ой, дядулечка, а вы уже тут. Ага. А прывітанне. Ну, добрый вечер, Топочка. Што ты зрабіў? Ды нічога асаблівага. Ну. Дядулечка. Дядуля, вы сказали, что у вас для Топы подарунок. Для мяне. Выдатна. Я сёння заслугоўваю падарунак. Вось як. І што ж ты такога зрабіў? Я? Ага. Я, ну, што? Я сёння... Я сёння на вуліцы дзяўчынку выратаваў. О, Якую дзяўчынку? Ад каго выратаваў? Ой, Топа, ты мне нічога не расказваў. Буслик, да я просто не поспел. ой, ну, цікава. Расказвай, які ты подвиг зрабіў, герой. Ну, мы сёння гулялі ў Снежкі. Ага. І вось, адна дзяўчынка... Што здесь здарылася? Ой, Топа, я хвалююся. Буслик, не хвалюйся, усё добра, усё скончылася добра. Дык вось, адна дзяўчынка стала плакаць, О. бо у яе,
руки замерзли. О, у яе рукавічак не было. Менавіта. Ага. Яна на іх забылася. А, Вось я і даў ёй свае рукавічкі. Што я нічога не разумею, Топа. Ослік, што тут незразумелага? Я далей гуляў без рукавічак. Мне, між іншым, таксама было холадна. Але ж я не дзяўчынка. Таму цярпеў. які ж ты малайчына, Топа. Толькі дарэмна ты дзяўчынку выратоўваў, бо яна вельмі няўдзячная. Дзядулечка, а чаму вы так вырашылі? Таму што твоя сяброўка рукавічкі выкінула. Як выкінула? Адкуль вы ведаеце, дзядуля? Бо адну рукавічку Топы я у двары знайшоў, калі вяртаўся дадому. Топа, ура! Твоя рукавічка знайшлася! О, а хіба яна гублялася? Ты ж іх дзяўчынцы даў, Топа. Ослік. Так, давай, Топа, гавары праўду. Шчыра кажучы, дзядуля, Ага. я гэтую гісторыю з дзяўчынкай прыдумаў. Навошта? Просто я одну рукавічку згубіў. І баяўся, што Надзейка будзе сварыцца. Таму другую рукавічку схаваў і гісторыю прыдумаў. Ой-ой-ой, Топа, колькі можна паўтараць табе, што усе твае хітрыкі не працуюць. Дзядулечка, я больш не буду. Вялікі дзякуй, што знайшлі маю рукавічку. Не сварыцеся, калі ласка, на Топу, дзядуля. Усё ж добра скончылася. Ну, калі ты просіш, буслік не буду. Толькі цяпер, Топа, уважліва сачы за сваімі рэчамі. Так і буду рабіць. Вось і пачні зараз. Вазьмі гэтую рукавічку, бяры, і ідзі адшукай другую, якую схаваў, і пакладзі іх разам акуратна на месца. Дзядулечка, Ага. а гэта абавязкова рабіць зараз? Хочаш, я табе дапамагу, Топачка? Не трэба, сам спраўлюся. Вось і правільна. Ідзі, Топа, затое заўтра з раніцы рукавічкі не прыйдзецца шукаць. Ды іду я, іду. А для тых дзетак, якія сёння нічога не гублялі і не хітрылі, я ўключу вячэрнюю казку. А Топа хутка далучыцца да прагляду. Глядзі. Ой, дзядулечка, Ага. рукавічкі адшукаў, на месца паклаў і мульцік паглядзець паспеў. Ой, вось і добра. А зараз, мае кветачкі, час рыхтавацца да сну. Чысцім зубкі, мыем тварыкі, а потым бяжым у ложачкі. Добранач, дзяўчынкі і хлопчыкі. Вочки закрываюцца, сны казкі пачынаюцца. Доўгі дзень, цёплы дзень, адплывае за аблокі. Сіні цень, сонны цень, адпаўзае ў кут далёкі. Збеглі зайкі ўсе ў лясы, змоўклі птушак галасы, і буслы ў гняздо схавалі свае доўгія носы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Пакрысе на расе потухаюць зоркі з плюшкі. Гулі ўсе, казкі ўсе, пахаваныя пад падушкі. Спяць і мышкі і стрыжы, спяць машыны ў гаражы. Ты таксама каля мамы ціха-ціхенька ляжы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай.
с нами засынай.